Якія планы агучыў Лукашенко? Што для яго рыхтуе прэс-сакратарка Наталля Эйсмонт, а таксама каго трасуць сілавікі і куды зніклі калісьці вельмі знакамітыя беларускія чыноўнікі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко наведаў выставу беспілотнікаў і зрабіў некалькі гучных заяў. Так, напрыклад, ён абяцае, што расіяне пабудуюць у Беларусі завод па вытворчасці дронаў. Мы готовы на то, чтобы построить завод, гарантируем, как договоримся, так будем и работать по прибыли. Спасибо большое. Другі праект, пра які Лукашенко марыць ужо даўно, гэта хуткасная чыгунка паміж Масквой і Мінскам. Цяпер ён кажа, што гэта першае пытанне, а чыноўнікі абяцаюць, што такім чынам дарога паміж сталіцамі будзе займаць не 8 гадзін, як цяпер, а ўсяго 3. Падобна, што Лукашенку гэтая чыгунка патрэбная з вельмі празаічных прычын. Ён чакае, што ў Беларусі павялічыцца колькасць расійскіх турыстаў. Усё ж, нягледзячы на уведзены Лукашэнкам бязвіз, падарожнікі заходніх краін едуць у Беларусь не вельмі ахвотна. Наталля Эйсмонт рыхтуе чарговае свята для свайго начальніка. Гаворка ідзе пра інаўгурацыю Лукашэнкі, бо на выбарах ён перамогу сабе намаляваў, але ж афіцыйна на пасаду пакуль што не заступіў. Зразумела, што ў сённяшняй Беларусі, што тая інаўгурацыя, што самі выбары гэта не больш чым фармальнасць. Але ж у мінулы раз, у 2020 годзе, Лукашенко быў вельмі напалоханы пратэстамі і сваю інаўгурацыю праводзіў таемна. Сакрэтнасць была такой, што некаторыя запрошаныя туды нават і не ведалі, куды едуць і навошта. Напрыклад, спявачкі сёстры Груздзевай ці нават Александр Саладуха казалі, што пра тое, што гэта цырымонія інаўгурацыі Лукашэнкі, яны даведаліся толькі па факце. Цяпер жа сітуацыя кардынальна іншая. Лукашенко і яго сілавікі зачысцілі ўсё жывое і бесперапынна паўтараюць пра сваю перамогу і татальны кантроль над сітуацыяй. Таму і падыход меркавана будзе радыкальна іншы. Цяпер ужо будзе паказальная цырымонія з трансляцыяй па тэлебачанні і ўсім такім. Лукашэнкаўская прэс-сакратарка нават хваліцца, што падрыхтоўка ўжо ідзе, і яна нават прыкідвае, чым бы такім новым парадаваць Лукашенку. Мы планируем, продумываем, из каких составных частей она будет состоять. Мы знаем, что по традиции их несколько. Вот, какие-то, может быть, новые элементы, нюансы привнести. Ничего революционно нового, конечно же, не будет. Все основные элементы, они будут сохранены, но ищем, чем бы немножко, скажем так, разнообразить, украсить эту важнейшую церемонию. Чым займаюцца чыноўнікі Лукашэнкі, якія выпалі з яго абоймы? Партал «Зеркала» пацікавіўся лёсамі некаторых некалі вельмі знакамітых персанажаў. Першы чыноўнік ажно 10 гадоў кіраваў адным з самых важных ведомстваў. Васіль Жарко ўзначальваў Міністэрства аховы здароўя, а пасля быў віцэ-прэм'ерам і адказваў за сацыяльны сектар, так жа як цяпер Каранік. Жарко тады займаўся пытаннямі адмены экзаменаў у гімназіі, прапаноўваў вярнуць 5-бальную сістэму і патрабаваў 100% размеркавання выпускнікоў. Яго адправілі ў адстаўку ў 2018 годзе на фоне карупцыйнага скандалу ў сферы аховы здароўя. Яго шмат хто памятае як справу артапедаў. Тады кіраўнік КДБ Валерый Вакульчык паведаміў пра раскрыццё маштабнай карупцыйнай схемы і затрыманне 33 службовых асоб. Пазней па той справе асудзілі экс-намесніка міністра аховы здароўя Ігора Ласіцкага і гендырэктара белмедтэхнікі Александра Шарака. Сілавікі дапытвалі і асабіста Жарко па справе аб хабарах, і нават хадзілі чуткі пра арышт былога міністра, але ж абышлося, і да адказнасці яго так і не прыцягнулі. Цяпер былому віцэ-прэм'еру 68 гадоў. Пасля адстаўкі з дзяржслужбы ён працаваў у структурах банка БЛВ, а таксама быў дарадцам старшыні праўлення. З лістапада 23 года ў яго з'явіліся працоўныя запісы ў кампаніі «Санбридж». Гэта забудоўшчык, звязаны з банкам БЛВ. Іншая гераіня – вядомая чыноўніца Надзея Каткавец. У 90-х яна працавала ў тым самым Саўгасе «Гарадзец», якім кіраваў Лукашенко. Далей яе кар'ера рухалася толькі ўверх. З 2003 года Каткавец працавала намеснікам і першым намеснікам міністра сельскай гаспадаркі і харчавання Беларусі. Пасля была дырэктарам дэпартамента аграпрамысловага комплексу Еўразійскай эканамічнай камісіі і нават намесніцай кіраўніка справамі Лукашэнкі. Але ж запомнілася яна ў першую чаргу не сваімі справамі, а камічнымі выказваннямі. Напрыклад, загадкавым маналогам пра цэны. Спасибо. Я думаю, что нам в этой связи в объяснении этому вопросу, может быть, и даже не этому вопросу, а нашей позиции, что ли, да, что все-таки мы далеко по многим позициям от мировых цен и от цен,
и от цен на продукцию, которая доходит до конечного покупателя в наших странах наших соседей. Поэтому, ну, тут как бы надо понимать, и как бы мы просим вашего содействия, что ли, и чтобы вы доносили до покупателей или до белорусских, ну да, до белорусского народа с той точки зрения, что все-таки мы еще далеки от мировых цен, и увеличение тут понятно всем и каждому. Альбо своими разважаниями про коров. Она расстелилась, полгода ее раздаивают, смотрят на ее продуктивность и так далее, с тем, чтобы с этой телки, нетеля сделать наконец корову. Ну, всякие тут парни сидят. Кто-то им нравится из девушек, кто-то не нравится. Также и коровы. За этой коровой нужно понаблюдать. У 2017 годзе Каткавец вызвалілі ад высокай пасады ва ўправленні справамі Лукашэнкі без тлумачэння прычын, але ж пакінулі пад крылом дзяржавы. Спачатку Каткавец была старшынёй назіральнага савета Парытэтбанка, падкантрольнага дзяржаве, а пасля стала намеснікам гендырэктара Беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпарацыі, ці скарочана БНБК. Пасля расследавання ў журналістаў гэтая кампанія набыла скандальную вядомасць, бо аказалася, што начальнік БНБК гэта былы кіраўнік урада Кыргызстана Данияр Усенов, які цяпер жыве пад выдуманым імем Даніил Урыцкі. На радзіме Усенова завочна прысудзілі да пажыццёвага зняволення ў сувязі з падзеямі 2010 года і гібелю дзясяткаў дэманстрантаў. А сярод акцыянераў БНБК могуць быць экс-прэзідэнт Кыргызстана Курманбек Бакіев і яго сыны Марат і Максім. Яны таксама знаходзяцца ў міжнародным вышуку і жывуць у Беларусі па асабістым запрашэнні Александра Лукашэнкі, ну тыпу як Януковіч у Расіі. Михаил Мясніковіч быў прэм'ер-міністрам Беларусі з 2010 па 2014 год, а таксама ў розныя гады ўзначальваў Савет Рэспублікі і Нацыянальную акадэмію навук. У студзені 2020 года Мясніковіча прызначылі старшынём калегіі Еўразійскай эканамічнай камісіі. На гэтую пасаду прызначаюць роўна на 4 гады. І ў гэтым студзені тэрмін паўнамоцтваў Мясніковіча скончыўся. Яго ўзнагародзілі медалём, і на тым падобна дзяржслужба для чыноўніка падышла да канца. Цяпер 74-гадовы Мясніковіч лічыцца экспертам у міжнародным інстытуце працоўных адносінаў. Падобна, што гэта проста сінекура для пажылога наменклатуршчыка, бо адзінае, што ён там робіць, гэта час ад часу чытае лекцыі для лукашэнкаўскіх прафсаюзнікаў. Таксама стала вядома, чым цяпер займаецца Кірыл Руды, прафесар эканомікі, былы памочнік Александра Лукашэнкі па эканамічных пытаннях і экс-пасол Беларусі ў Кітаі. Калісьці яму прарочылі яркую кар'еру і называлі самым вядомым эканамістам і ідэйным натхняльнікам лібералаў-рэфарматараў. Але ж ва ўладзе чамусьці не склалася. Ці гэта была загадкавая апала Лукашэнкі, ці жаданне самога эканаміста, невядома. Але ў студзені 2020 года пасля 13 гадоў дзяржслужбы Руды звольніўся і перайшоў на пасаду незалежнага дырэктара Fine Store Buy, крыптапраекта банка Белвеб. Цяпер Рудаму ўсяго 46 гадоў, і па мерках сістэмы ён яшчэ вельмі малады, але ж былы чыноўнік па-ранейшаму застаецца за бортам. Сёння Кірыл Руды намеснік старшыні адной з бізнес-платформ у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Калі зусім проста, то гэтая платформа дае за грошы доступ да мерапрыемстваў з удзелам бізнесменаў у розных краінах. Акрамя таго, Руды выкладае ў беларускіх універсітэтах, дзе чытае лекцыі пра фінансы і бізнес. Беларуская міліцыя пачала так званую адпрацоўку дармаедаў, якую раней абяцаў міністр унутраных спраў Іван Кубракоў. Цяпер сілавікі сумесна з падатковай інспекцыяй складаюць новыя спісы людзей, якія, цытата, не занятыя ў беларускай эканоміцы. Падобна, што робіцца гэта з асабістага загаду Лукашэнкі, які ўвосені ўжо анансаваў такія разборкі. Готовьтесь. Бомжей, тунеядцев в стране не будет. Прычым сілавікі так старанна выконваюць загад, што тэлефануюць нават сваякам тых эмігрантаў, якія з'ехалі з Беларусі 20 ці 30 гадоў таму. Даўніна ад'езду міліцыю не засмучвае, і яны нават у такіх выпадках пытаюцца, акуды і чаму з'ехаў чалавек і ці атрымаў ужо грамадзянства іншай краіны. Цяпер жа міністр Кубракоў абяцае, што яго падначаленыя ў Мінску адпрацуюць 100% незанятых у эканоміцы людзей. Маўляў, плён ужо ёсць, і цяпер ва ўпраўленні працы і сацыяльнай абароны нібыта ўжо выстройваюцца чэргі ахвотных знайсці працу. Тут нагадаем, што Лукашэнка і яго паплечнікі змагаюцца з так званымі дармаедамі ўжо даўно. Цяпер беларусы, якія афіцыйна нідзе не працуюць, плацяць камуналку па павышаных тарыфах, але ўлады лічаць, што гэтага мала. Сілавікі ўжо раней прапаноўвалі ўвесці адказнасць за дармаедства, як раней было ў Савецкім Саюзе, а чыноўнікі хацелі абмежаваць для такой катэгорыі грамадзян доступ да бясплатнай медыцыны. Пакуль што гэтыя ідэі так і засталіся толькі ідэямі, але ж, магчыма, ненадоўга, бо пазіцыя Лукашэнкі тут адназначна жорсткая.
Стала вядома, за што канкрэтна пасадзілі пенсіянерку, якая дапамагала палітычным зняволеным. Гаворка ідзе пра мінчанку Наталлю Ладуцьку. Яе затрымалі ў студзені 24 года, а ў лютым 25 над жанчынай адбыўся суд. Яе абвінавацілі ў садзейнічанні экстрэмізму і адправілі на 4 гады ў калонію, а таксама далі гіганцкі штраф у 25 000 беларускіх рублёў. Цяпер стала вядома, што ж такога страшнага зрабіла жанчына і што канкрэтна суддзя Яўген Пісарэвіч палічыў злачынствам. Фармулёўка суда гучыць так, цытата: «Бязвыплатныя пералічэнні грашовых сродкаў і адпраўленні прадуктаў харчавання, прадметаў адзення, сродкаў асабістай гігіены і іншых прадметаў асобам, якія утрымліваюцца пад вартай у месцах выканання пакарання, звязанага з пазбаўленнем волі». У справе пенсіянеркі пералічана 177 эпізодаў. Гаворка ідзе пра грашовыя пераводы і пасылкі. Вось некалькі прыкладаў таго, што жанчыне ставілася ў віну. Пералічыла 100 рублёў на турэмны рахунак вязня ці даслала асуджанаму пасылку вагой 4 кілаграмы. Першае адпраўленне адбылося ўлетку 21 года, а апошняе ў снежні 23, за месяц да затрымання жанчыны. Пачалася вясна і зноў пачаўся ціск на бацькоў беларускіх школьнікаў. Улады зноў актывізавалі барацьбу з паступленнем абітурыентаў за мяжу. Бацькоў некаторых вучняў выклікаюць на размову з настаўнікамі і адміністрацыяй. Акрамя таго, у школы рэгулярна прыходзяць ідэолагі, якія распавядаюць дзецям, як выдатна жыць у Беларусі, якія вялікія перспектывы іх тут чакаюць, і паралельна з гэтым вучняў пераконваюць, як дрэнна жывецца беларусам у Еўропе і як там яны нікому не будуць патрэбныя. У размовах з бацькамі, якія не хаваюць, што іх дзіця хоча вучыцца за мяжой, у школе пытаюцца, што канкрэтна ім не падабаецца ў Беларусі. Гэта не першыя такія выпадкі. Барацьба з ад'ездам моладзі за мяжу пачалася прыкладна 3 гады таму. Раней была інфармацыя, што на Гродзеншчыне нават звольнілі некалькіх дырэктараў школ. Прычынай было тое, што надта шмат іх выпускнікоў пасля сканчэння школы з'ехалі з Беларусі. У Беларусі жанчын больш, чым мужчын. Аказалася, што па стане на 1 студзеня 24 года налічвалася 4 929 249 жанчын. Гэта амаль 54% ад агульнай колькасці насельніцтва. Прасцей кажучы, на 1000 мужчын у Беларусі прыпадае 1166 жанчын. Але гэта агулам. У пажылых жа беларусаў лічбы маюць вялікую і сумную розніцу, бо працягласць жыцця мужчын у нас, на жаль, вельмі кароткая. Праз гэта ва ўзроставай катэгорыі 65 гадоў і больш на 1000 мужчын прыходзілася амаль 2000 жанчын. Незвычайна утульны прыпынак з'явіўся ў Магілёве. Выглядае ён вось так. Акенца з кветкамі і фіранкамі, не хапае толькі стала з вячэрай і гарбатай. Аформіла незвычайны прыпынак беларускае прадпрыемства «Стужка», якое вядомае вытворчасцю тэкстыльнай галантарэі. Паелі грыбоў і засвяціліся. У 2 жыхароў Нараўлянскага раёна выявілі перавышэнне дозы ўнутранага апраменьвання. Аказалася, што яны проста з'елі грыбоў з суседняга леса. Нагадаем, што Нараўлянскі раён на Гомельшчыне гэта адна з найбольш пацярпелых ад Чарнобыля беларускіх тэрыторый. Цяпер спецыялісты нагадваюць, што хоць з моманту трагедыі на АЭС і прайшло шмат часу, але ж рызыкаваць не трэба, бо ў грыбах з нараўлянскіх лясоў нярэдка знаходзяць перавышэнне небяспечнага элемента цэзія-137. Прычым часам паказчык большы за дапушчальную норму ажно ў 2 ці 3 разы. І паеўшы такіх грыбоў можна атрымаць сур'ёзныя праблемы са здароўем. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.